Напередодні святкавання 7-й гадавіни утварення следчага камітэта Беларусі маладыя супрацоўнікі падраздзялення ў вобласці ўрачыста прынеслі прысягу. У Гомелі рытуал праходзіў каля мемарыяльнага комплекса «Курган Славы». На святочнай падзеі пабывала і наша здымачная брыгада. Падрабязнасці ў сюжэце. Бадай, самая урачыстая цырымонія ў прафесійным жыцці следчага – гэта рытуал прынесення прысягі. Сёння сярод навабранцаў 4 дзяўчыны і 2 юнакі. Кожны з іх перад прысутнымі пакляўся абараняць інтарэсы грамадства і дзяржавы, непрымірыма змагацца з любымі парушэннямі закона. Прысягаю на вернасць Республікі Беларусь і яе народу. Клянусь свята саблюдаць Канстытуцыю і законы Республікі Беларусь. Добросовестно выполнять приказы начальников и возложенные на меня обязанности. Клянусь защищать права и свободы граждан, интересы общества и государства. Галоўнымі арыенцірамі на службовым шляху супрацоўнікаў следчага камітэта з'яўляецца прафесійны абавязак, гонар і годнасць. Фарміраванне гэтых якасцяў пачынаецца ў сям'і. Бацька Уладзіслава Пясенкі працуе ў гомельскім гарадскім аддзеле камітэта і 5-ы год запар пацвярджае званне лепшага следчага вобласці. Младому афіцэру юстыцыі ёсць на каго раўняцца, а разам з тым імкнуцца да сваіх асабістых вышынь. Стаць следователем – это было только маё рішэнне. Я захацел пайці па стапам свайго адца. Я закончил наш Гомельский университет имени Франциска Скорины, юридический факультет. После я прошел аттестацию и стал уже офицером, лейтенантом юстиции. Я рад, что сын пошел по моим стопам. Я надеюсь, что в своей карьере он достигнет намного большего, чем достиг я. У рамках святочнага мерапрыемства навучэнцы класаў юрыдычнай накіраванасці гімназіі нумар 56 і сярэдняй школы нумар 44 прынеслі ўрачыстае абяцанне вернасці закону і інтарэсам краіны. Ад лица руководства управления Следственного комитета поздравляю всех сотрудников Следственного комитета с профессиональным праздником День сотрудников органов предварительного следствия, 7-й годовщина со дня образования Следственного комитета. Самыми добрыми словами и пожеланиями в их адрес. Успехов вам в службе, здоровья и благополучия в семьях. У завершэнні урачыстасцяў прысутныя ўсклалі кветкі да кургана славы і хвілінай маўчання ўшанавалі памяць загінуўшых у гады вялікай айчыннай вайны. Яўгенія Кухаронак, Марына Джала і Гармарышчанка, тэлерадыёкампанія Гомель.